Добрага ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, а вось мне вельмі цікава, якія мовы вы ведаеце. Я добра ведаю беларускую і рускую. Гэта мае родныя мовы. Яшчэ вывучаю англійскую, французскую і кітайскую. А я ведаю больш моваў. Яшчэ і японскую, іспанскую, і італьянскую вось. Кася, ты навошта зараз хлусіш? Ды я ніколі не хлушу. Кася, а калі ты паспела тады столькі моваў вывучыць? Можа, хочаш на іх пагаварыць? І пагавару. Так, з якой жа пачаць? З якой хочаш? А нашы гледачы таксама могуць далучацца і паразмаўляць з Касяй на тых мовах, якія ведаюць. Добра, я магу пачынаць. Калі ласка, а мы будзем табе адказваць. Прывітанне. Добрага ранку, давай далей. Hello. Ну, гэтыя вітанкі ўсе ведаюць. Ты лепей скажы нейкі доўгі выраз. А я доўгі не умею. Я вывучыла, як вітацца на розных мовах. І ўсё. Бонжур, ніхао, ола, конніціва, гутен морген. Яшчэ пералічваць? Не, Кася, ты вывучыла толькі адно слова і лічыш, што валодаеш мовай? Вядома. Гэта добра, Кася, але нельга казаць, што ты валодаеш мовай, калі ведаеш на ёй толькі некалькі словаў. Дакладней адно. А калі ж я паспею ўсе словы запомніць? Гэта ж некалькі гадоў вучыць прыйдзецца. Гэта так, але як прыемна будзе, калі да нас прыедзе госць, а ты будзеш размаўляць з ім на яго ж мове. Ну не, няхай госць нашу мову вывучае. А гэта добра, калі ты стараешся як мага больш даведацца пра культуру той краіны ці чалавека, з якім сустракаешся. Да таго ж лічыцца вельмі добрым правілам вучыць як мага больш выразаў на замежнай мове. Госць будзе вельмі задаволены і ўдзячны табе. А якую мову можна вывучыць хутчэй за ўсё? Ёсць зусім нескладаныя. Магу цябе засмуціць, Кася, але няма такой. Не можа такога быць. Вы не пра ўсе мовы ведаеце. Пра ўсе. Сябры, можа вы мне пра такую мову раскажаце? А я магу падказаць усім тое, што зразумеюць у любым кутку свету. А ў космасе? І там таксама. І што гэта? Расказвай хутчэй. Адкрыю вам сакрэт. Гэта усмешка. Звычайная усмешка. Так. Ха, нават калі вы не ведаеце, што адказаць, ці не разумееце, на якой мове з вамі спрабуюць размаўляць, можна проста усміхнуцца. І вам усміхнуцца ў адказ. Трэба паспрабаваць. Абавязкова. А зараз я прапаную усім шчыра усміхнуцца. І так цудоўна адразу стала. А значыць, і мультфільм будзе глядзець яшчэ цікавей. Ага. Мне так падабаецца гэты мультфільм, я б з задавальненнем паглядзела яго яшчэ раз. А я не люблю адны і тыя ж мульцікі глядзець зноў і зноў. Я люблю глядзець шмат мульцікаў, але каб яны розныя былі. Лесік, а ты мультики любіш? О, яшчэ як. Я люблю глядзець самыя сучасныя мульцікі, ці сучасная графіка, ці вялікія хуткасці і цудоўныя колеры. Сябры, што падабаецца вам? Ёсць мульцікі, якія глядзелі яшчэ нашы бабулі з дзядулямі, калі былі дзецьмі, а потым нашы бацькі. І зараз гэтыя мультфільмы нам, дзецям, падабаюцца таксама. Вельмі. Так, гэта мультфільмы на ўсе часы класіка. У добраранку мы заўсёды такія паказваем. Так. Але не забываемся пра навінкі, так што аматары нашай праграмы могуць трапіць і на прэм'еру мультфільма. Цікава, а пра што быў самы першы мульцік? Аказваецца, першая мультыплікацыйная гісторыя прызначалася не для дзяцей. А для каго? Не для дарослых жа. Менавіта для іх. Першы мультфільм з'явіўся трошкі больш за 100 гадоў таму. Цікава, і што за гісторыя гэта была? Гэта быў мультфільм «Цырк ліліпутаў». Ой, а можна яго паглядзець? На жаль, відэо таго часа не захавалася. А якія звесткі захаваліся? Тое, што героі фільма былі драўляныя цацкі. Іх перастаўлялі з месца на месца і здымалі. Так і атрымаўся першы мультыплікацыйны сюжэт. А ці спадабаўся гэты мульцік гледачам? Вельмі.
Гледачы сядзелі перад вялізным экранам, як заварожаныя. Нагадываю, што глядзелі яго дарослыя, але яны былі так здзіўлены і радаваліся, як малыя. Трэба дадаць, што першы мульцік доўжыўся ўсяго некалькі хвілін і быў чорна-белым. Ага. Зараз усё часцей аніматары ствараюць прыгожыя фільмы з дапамогай камп'ютараў. А такія лялечныя фільмы амаль што ніхто не робіць. Я не уяўляю, як можна было глядзець чорна-белыя фільмы. Вы не ведаеце, калі каляровы мульцік з'явіўся? Каляровыя мультфільмы было не так проста зрабіць, Кася. І доўжыліся яны часцей некалькі хвілін. 100 гадоў таму на экране ўсё было чорна-белым. Але вядомая студыя Дыснея змагла расфарбаваць мультфільм «Кветкі і дрэвы». І гэты мультыплікацыйны фільм атрымаў знакамітую кінапрэмію «Оскар». Ух ты! Я мару стаць знакамітай актрысай і атрымаць Оскар. Кась, ты зараз усіх падманваеш. Гэта яшчэ чаму? Таму што ты марыш атрымаць адразу 2 Оскары. Ну, можа, нават і больш. Як лічыце, сябры, у мяне атрымаецца? Кася, вядома, атрымаецца. Толькі трэба будзе трошкі падвучыцца акцёрскаму майстэрству. А я гатовая. А давайте зараз зробім невялікую паузу і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Можа, мы там нашу Касю ўбачым? Няма нічога смешнага. Зусім хутка і ўбачыце мяне. Гэта я вам абяцаю. Сябры, а вы былі ў кінотэатры? Я быў і вельмі люблю глядзець фільмы на вялікім экране. Кінотэатры, вялікія ці малыя, ёсць у кожным горадзе. Але вось я мару пабываць у нейкім незвычайным кінотэатры. А хіба ёсць такія? Ёсць! Выбірайце, які вам падабаецца больш. Уявіце, што вы прыйшлі глядзець фільм, толькі замест звычайнага крэсла вам прапануюць прылегчы ў ложак. Ляжаць і глядзець! Гэта моя мара! Такія кінотэатры адкрываюцца ў розных кутках свету, таму што карыстаюцца вялікай папулярнасцю ў гледачоў. А Зразумела. вось я ведаю, што ў Парыжы ёсць кінотэатр, у якім перад пачаткам прэм'еры гледачам выдаюць выратавальную камізэльку. О, гэта такія, што на караблі можна сустрэць. Менавіта так, таму што замест крэслаў гледачы сядаюць у лодкі. О, лодачкі з вёсламі? А, незвычайна. Мне здаецца, што ў такім кінотэатры трэба глядзець фільмы пра піратаў. Ага, і ўяўляць сябе адным з іх. Я адразу уявіла сябе капітанам вялікага карабля. Тады табе, Кася, трэба завітаць у іншы кінотэатр. У які? У Таіландзе ёсць кінотэатр, які размешчаны ў адкрытым моры, а экран у ім нацягнуты паміж скал. Плывучы кінотэатр? Вядома, з бяспекай гледачоў сочаць, але пагойдацца на хвалях і адплыць трошкі ад экрану можна. Здорава! Сябры, вы б у які кінотэатр адправіліся? А мне падабаецца, што ў дабраранку мульцікі можна глядзець і лежачы на канапе, і седзячы за сталом, і нават танцуючы. Таму давайце зараз і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Сябры, мы жадаем, каб сёння у вас быў вельмі насычаны на цікавыя падзеі дзень. Новых ведаў і шчырых усмешак вам. І не забудзьцеся, што хутка мы сустрэнемся зноў. Як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку. А на заканчэнне яшчэ адзін мультик ад мяне. Глядзі.